Гродно з днем нам прамудрив, про королівський замок у гори. Привабять вас вялікія маршруты, павандраваць збірайцеся, сябры. Вітаємо вас з Придніпровського краю. С квітнейшей Гродні вас вітаю. Весной киноподобная до каски, обраднутая у сонника и краски. Повандровать по касці, коли ласка, вас запрошаємо, хлопці і дівчата. Стержинками історія багата. А что скажет нам наставник-майстер? Провежи, что на нем нам снялися. На замка королевского обрысы угору свои очи подымите, с цікавностью дитячей зазирните. Дивитесь з той гутарки сердечной, про хороство старых кафляных печек, про выбитных родных кафляров, про скарб, что перешел спокон веков, от прадедов нащадкам белорусам. Як слухают ребята, без примусу. А кераміст наш, майстер, без погарди, знову ділиться, як винаходять скарби. Історію родини ведать треба, землі, яка дать нам небо, і скарби, що затоєні в нетрах, виносить на поверхность добывать, і свет мистецтва юним открывать, знайомиться з народними майстрами, вандруючи в минулі століття, як перші наші прадіди створали, які узори, кафлю відбивали. Отказ у стенах замкових знаходів. Город Гродно, який з'являється нашою малою радзімай, прыгожы, старажытны, вельмі гасцінны і прывабны для турыстаў. Ён славіцца сваімі знакамітымі гістарычнымі будынкамі, помнікамі беларускага дойлідства. Стары замак у Гродні – адзін з найстаражытнейшых помнікаў архітэктуры Беларусі. Менавіта гэты замак з'яўляецца адзіным захаваным каралеўскім замкам на Беларусі. Самымі вядомымі уладальнікамі замка былі вялікі князь Вітаўт, кароль Рэчы Паспалітай Стэфан Баторый, а таксама славуты абаронца замка Давыд Градзінскі. Зараз у замку размяшчаецца Гродзенскі дзяржаўны гісторыка-археалагічны музей. Увесь комплекс будаванняў на замкавай гары захаваў назву «Стары замак». Каб пазнаёміцца з цікавай старонкай культурнай спадчыны нашай малой радзімы, мы наведалі музей, у якім нас асабліва ўразіла хараство і разнастайнасць кафляных печак, якія аднавілі у адпаведнасці з тымі, якія выраблялі гарадзенскія кафляры з 12 па 18 стагоддзя. Узнікла ідэя пазнаёміцца з гісторыяй з'яўлення і развіцця вырабу печак, відамі кафлі, якія выкарыстоўвалі кафляры тых часоў. Вывучыць разнастайнасць, асаблівасці кафлі, якой упрыгожаны печкі ў памяшканнях замка і паўтарыць гэтыя неверагодна прыгожыя фрагменты аздаблення кафлі ў сучасных вырабах. Прыгажосць старадаўняй кафлі навяла нас на думку стварыць сувенірны камплект узораў кафлі на магнітах з выкарыстаннем элементаў арнамента, ужытага ў кафляных печах старога замка ў Гродні. Такі камплект прывабных разнакаляровых сувеніраў, па нашаму меркаванню, не супраць атрымаць кожны наведвальнік замка. Цікавым гэты камплект будзе для навучэнцаў гурткоў, якія вывучаюць гісторыю керамікі Беларусі. Каб атрымаць веды аб гісторыі кафлярства Беларусі, мы вывучалі літаратурныя крыніцы. Наведалі музейны занятак у новым замку, на якім археолог, які ўдзельнічаў у даследчых экспедыцыях Алена Касюк, распавяла нам аб гісторыі кафляных печаў старога замка. Пабачылі мы на ўласныя вочы узоры старадаўняй кафлі, якія былі знойдзены на тэрыторыі Гродзенскай і іншых абласцей Беларусі,
Пазнаёміліся з праектамі, па якіх аднаўлялі старажытныя печы сучасныя майстры. Супрацоўнік музея Садоўская Вікторыя падрабязна пазнаёміла нас з адноўленымі печамі 12-16 стагоддзяў. Мы даведаліся, што выявы на печах старога замка ў Гродні маюць пэўныя асаблівасці. Адна з іх – шматлікае і разнастайнае ўжыванне раслінных арнаментаў. Ёй мы і надалі ўвагу. Таму вырашылі зрабіць сувенірныя кафляныя пліткі на магнітах з раслінным арнаментам, які адпавядае кафлі перыяду 16-17 стагоддзяў. Менавіта ў гэтыя часы была зроблена найбольшая колькасць разнастайных кафляных печаў старога замка. История на кафле не погасна, искрится, зяя, неувядальный цвет. Моя родима, синевокой, ясный, несу волошки, зороша в букет. Нясу ліней, чистіню, про мудрість. У кожній білорусочці у житті так вітер ласка, теплиня і любость. А гельшик золотий, з окна світі. А що ж як самородний, як колиска, у хаті білоруській добробит. Вось так, поволі, по красе, по крышку, мы познаем родиму, как любить ее, одину, як диво дивом. Как у руках надзейных и рупливых, как горела справа, кафля оживала, у колерах, малюнках отбивала, як у люстерку, скарбы, самоцветы. Моей краине